христиане-католики, дорогие прихожане парафії Маці Божої Фатімської в городі Жодіна. 1 снежня ми з паўсюдным касцёлам каталіцкім распачынаем час Адвенту. Перыяд Адвенту ён доўжыцца недоўга, 4 тыдні. Перыяд Адвенту – это час, у котором мы рыхтуемся на Божае нараджэнне. Дапамагае менавіта ў гэтай падрыхтоўцы гэты невялікі перыяд. У часе падрыхтоўкі да Божага нараджэння знаменным для католікаў з'яўляецца удзельніцтва ў ранішніх раратніх імшах, якая ў нашай парафіі будзе адбывацца панядзелак і сераду ў 6:15 раніцы. Это імша, которая присвячена на Святейшей Марии Панне. На Святейшая Мария Панна, тая, которая народила Иисуса Христа, з'являецца прыкладам веры. Мы ушановуем гэты вялікі дар, які Мария прыняла. Фіят, слово, которое сказала «Нехай мне станется», з'являецца збаўленным сёння для кожнага з нас. Дзякуючы выбору Марыі, дзякуючы яе слову, дзякуючы таму, што пагодзілася прыняць слова ва сваё сэрца, яна нарадзіла Иисуса Христа. Сёння мы прымаем удзел у гэтай радасці. Паважаныя парафіяне, час Адвенту – это час, у которым мы рыхтуем перадусім на спатканне з Иисусом Христом нашыя сэрцы. Ранішняя раратняя імша дапамагае нам у чуванні, каб нашыя сэрцы не былі абцяжараныя клопатамі нашага штодзённага жыцця, заботамі, рознымі працамі, але каб сярод гэтых клопатаў мы знайшлі месца на спатканне з Богом. На раратнюю імшу мы прыходзім запаленымі свечкамі, як знак чакання Иисуса Христа, як знак нашай гатовасці стаць перад ім. Таксама у адметнай рысай у часе гэтага Адвенту будзе для нас тое, што ў пятніцу у гадзіне 18 увечары будзе адбывацца раратняя імша для дзяцей. Дзяцей запрашаем перад Эўхарыстыяй прыйсці ў закрыстыю таксама запаленымі светачамі. Працэсійна будзем выходзіць да алтара. Дзеці сабой на гэту раратнюю імшу прыносяць зробленыя уласнымі рукамі сэрцы, як знак аддання Иисусу Христу. Гэтыя сэрцы будуць складаць перад алтаром, дзе пасля святой Эўхарыстыі будзем выбіраць адно з найбольш прывабных сэрцаў, і асоба, чыя окажется это сэрца, будзе цягнуць інтэнцыю для дзяцей на бліжэйшы тыдзень. Выбар гэтай інтэнцыі будзе звязаны з тым, каб штосьці добрае ў чаканні рабіць, каб не чакаць пасыўна, але чакаць Божага нараджэння актыўна. Запрашаем, каб дзеці, вашыя дарагія бацькі, таксама прымалі актыўны удзел у часе падрыхтоўкі да Божага нараджэння. У часе Адвенту нас чакае таксама адвентовыя рэкалекцыі з 13 по 15 снежня. Это час асаблівай задумы над Божым Словом, час асаблівай асабістай рэвізіі уласнага жыцця, час, у которым мы яшчэ больш хочам з'яднацца з Иисусом Христом. Запрашаю, дарагія парафіяне, памятаць об этом тэрміне і запланаваць так час, каб прыняць поўны удзел у гэтых рэкалекцыях. Добра перажыты час Адвенту, і ён гарантуе глубока перажытае Божае нараджэнне. Таму ад усяго сэрца запрашаю, дарагія парафіяне, уключыцца ў годнае перажыванне Адвенту і запрашаю, каб гэты час быў дзейсна благаславлёны нашым Богом. Нехай вашыя сэрцы будуць поўныя чакання, так як чакала Марыя. Нехай вашыя сэрцы будуць поўныя надзеі, што Бог не пройдзе міма вашага дома і вашых сэрцаў, але што шчодра ўдзяліць свайго благаславення. Нехай Бог натхніць вас на глыбокае перажыванне Адвенту і на урачыстае перажыванне Божага нараджэння.